Ну, а сёння ў нас наступная тэма жанчыны ў нацыянальным адраджэнні і ўтварэнні БНР, бо мы з вами гаварылі, што ідэі беларускай незалежнасці, якія нарадзіліся ў час паўстання, яны не зніклі, яны былі працягнутыя гоманаўцамі, сябрамі беларускай фракцыі народнай волі. Давайте, может быть, пачнем так. Вот уявім маладую прыгожую жанчыну, якая у сціплай вясковай сколцы займаецца з дзеткамі. Уявім гэтую самую жанчыну на мітынгу ў рэвалюцыю 1905 года як паламяную прамовіцу. Уявім яе студэнткай Львовскага, а потым Кракаўскага і Гілонскага універсітэта, калі яна вывучала філалогію, гісторыю, філасофію. Уявім яе ўвогуле ў такой незвычайнай пастасі, як вандроўніцу, якая ідзе з заплечнікам і падарожным кіем па дарозе з Стакгольма в Гетеборг, і эту дарогу перабегаюць статкі дзікіх аленяў, а часам і мірны улетку мядзведзь можа перайсці эту дарогу. Уявім эту жанчыну у белым халаце сярод тыфозных хворых. І все гэта будзе вот моя сённяшняя першая гераіня Алаіза Пашкевіч. Зараз мы ўбачым яе. Яе псевданім і літаратурны, і такі, можна сказаць, палітычны псевданім цётка. Ведаеце, вот дзядзькі ў беларускай гісторыі і культуры няма. Так, а цётка ёсць. І гэта таксама лішні раз сімвалізуе вот эту ролю жанчын, выдатную у нашай гісторыі. Цётка ад нараджэння Алаіза Пашкевіч. Вось, у прынцыпе, яна нарадзілася таксама ў шляхецкай сям'і. Все мае сённяшнія гераіні будуць з паходжання са шляхецкіх сем'яў, і гэта такі вельмі важкі контраргумент таму нашаму аднаму вядомаму гісторыку, які напісаў у кароткай сваёй гісторыі Беларусі, выдадзенай пару гадоў таму, што шляхта здрадзіла там Беларусі. Ну, хтосьці здрадзіў, але без шляхты не было б і цяперашняй нашай краіны, як і не было б Беларускай Народнай Рэспублікі. Алаіза Пашкевіч нарадзілася таксама ў шляхецкай сям'і. У бацькі было 200 дзесяцін зямлі. Яна нарадзілася на Шчучыншчыне, вось, Гарадзеншчыне, калі шырэй глядзець, у вёсцы Шастакоўцы, а вёска жывая, там на радзіме ў яе пастаўленыя помнікі ў Шчучыне і у бліжэйшым да этой Шастакоўцы пасёлку, мястэчку, я не магу это слово гарадок вымаўляць, Астрыне. Вот яна нараджаецца. Шматдзетная шляхецкая сям'я. Хрысцяць яе, дарэчы, у славутым, дзякуючы Чэславу Нэману, мястэчку Васіліскі. Пражыла на 40 гадоў всяго, як бы засталася вечна маладой, вот так я яе выяўляў ва ўсіх яе пастасях. І па адных звестках у іх сям'і было 12 дзяцей, а па іншых увогуле 17. Ну, проста маленькімі паміралі гэтыя дзеткі. Дзяцінства Алаізы прайшло пад апекай бабулі, таму што маці памерла, і бацька аддаў вот яе на выхаванне бабулі. Атрымала на адукацыю сваю першую ад хатніх настаўнікаў, дырэктараў так званых. Вот такія настаўнікі вучылі потым і нашых класікаў, да, і Купалу, і Коласа. А потым яна паехала да старэйшай сестры ў Вільню, вучылася ў такой прыватнай расійскай жаночай гімназіі, дзе было забаронена на любых мовах апроч расійскай размаўляць, і не толькі на уроках, але там і на перапынках. Ну, яна вучылася выдатна, атрымлівала нават стыпендыю, але стыпендыі ўсё роўна не хапала, вось, і давала прыватныя урокі яшчэ зусім юнай, і часта галадала. Ну, але вывучылася ўсё-такі, паехала ў Петербург, вось, вучылася там на курсах як называліся, выхавацелек і кіраўніц фізычнай адукацыі.
І што цікава, што жыла на кватэры у такой Сабіны Ячыноўскай, якая была невестай Вацлава Івановскага, нашага дзеяча нацыянальнага адраджэння, які заснаваў, у той час заснаваў это першае легальнае беларускае выдавецтва «Загляне сонца» і у наша ваконца. Ну і тады у Петербурзе цётка пачала пісаць свае вершы, прыдумала сабе яшчэ псевданімы. Мне грэе душу яе першы псевданім Гаврыла з Полацка менавіта, Гаврыла з Полацка. Вось. Ну і Немаш, але будзе, яшчэ такі быў цікавы псевданім, і музыкант беларускі, часам яна падпісвалася, вось, і пераехала ў Вільню напярэдадні этой першай расійскай рэвалюцыі. Час рэвалюцыі сцвердзілася эта мянушка палітычная і літаратурная. Часта выступала на мітынгах, пісала вершы, якія рабіліся улёткамі, і яна працавала, паколькі атрымала ў Петербурзе такую медычную адукацыю, працавала у лекарні у Новай Вільні, і там у іх быў падпольны саперограф. У лекарні гэта такая машына для памнажэння, далёкий правобраз, ксеракса цяперашняя, вось, для памнажэння этих улётак, іншай нелегальнай літаратуры. Каб пазбегнуць арышту, прыйшлося ёй ў 1905 годзе пры канцы эміграваць у Галіцыю. Галіцыя тады была ў складзе Аўстра-Венгрыі, это заходняя Украіна. Вось, цётка жыла ў Львове і была вольнай слухачкай філасофскага факультэта Львовскага універсітэта. Потым вучылася 4 гады на гістарычна-філалагічным факультэце, уже як студэнтка Львовскага універсітэта. І тады яна на жыццё зарабляла, адукацыя дазваляла нечаканай такой прафесіі масажысткі. Вось, у Львове. Там у Галіцыі, у Жоўкве, гэта такое мястэчка недалёка ад Львова, у друкарні базыльянскага кляштара уніяцкага, выйшлі яе 2 першыя кніжкі вершаў: «Скрыпка беларуская» пад псевданімам Гаврыла з Полацка і «Хрест на свабоду» пад псевданімам Гаврыла. У назве «Скрыпка беларуская» тут падкрэслена была такая духовная повесь з Францішкам Богушевічем, памятаем яго дудку беларускую. У той час з чужым паспартам цётка рызыкавала ездзіць у Вільню і ў Санкт-Петербург, прымала ўдзел у выпуску першай легальнай беларускай газеты «Наша доля», друкавалася. У нашай долі яна надрукавала апавяданне «Прысяга над крывавымі разорамі», якое адразу выклікала рэакцыю і цэнзуры, і жандармерыі, друкавалася ў нашай Ніве потым. Ад вечнай нестачы захварэла на сухоты, лекавалася ў Закапане, у Польшчы часта яна бывала, хоць таксама цяжка ёй жылося, але все-таки здолела яна павучыцца 2 гады у Ягелонскім кракаўскім універсітэце, нават атрымала навуковую ступень, напісаўшы такую брашуру пра беларускую батлейку. Гэты тэатр лялек такі народны. Потым, у той час яшчэ таксама, неспакойная такая вандроўная была натура, ездзіла ў Нямецчыну, ездзіла у Італію, і вярнулася ўрэшце у Беларусь на пачатку 1910-х гадоў і фіктыўна выйшла замуж, каб легалізавацца за літоўскага інжынера і дзеяча сацыялістычнай партыі Літвы, вядомага іхняга такога сацыяліста літоўскага Сцяпонаса Кайраса, і жыла пад прозвішчам мужа, гэта ёй дапамагала. У прадмесці Вільні Звярынец, это Звярынец цяперашні, і як пішуць сучаснікі, яна
як бы з ім жыла так па-сяброўску, займала в этой кватэрцы асобны сціплый пакой. Тады цётка брала ўдзел у першай беларускай тэатральнай трупе Ігната Буйніцкага, а разам з будучай жонкай Янкі Купалы Владзіславай Станкевіч адчыніла некалькі нелегальных беларускіх школак на Літчыне і у Новай Вільні. Ну і выдала кніжку «Лучынка», уже першую на радзіме, можна сказаць. Ну, дакладней, это нават не кніжка была, это першы нумар быў як кніжка, потым это стаў часопіс «Лучынка», стала рэдактаркай гэтай «Лучынкі». У красавіку 14-го года, ну, год мы памятаем пачатку Першай сусветнай вайны, але яшчэ мір у Европе, яна паехала у вандроўку ў Фінляндыю. І вот там прыйшла больш за 200 кіламетраў по дарозе ад Стокгольма до Гетеборга. Там всяго 450 кіламетраў. Вот ідэя была прайсці ўсе гэтыя кіламетры, но не ведаю, што перашкодзіла. Медведзі гэтыя, якія там час ад часу выходзілі паглядзець на эту вандроўніцу, альбо яшчэ якія-небудзь перашкоды. Хацела таксама пешу вандраваць па Нарвегіі, але пачалася Першая сусветная вайна. Ну, яна вярнулася зноў у Вільню, была сястрой міласэрнасці, удзельнічала ў арганізацыі беларускіх школ, настаўніцкіх курсаў. Мы памятаем, што калі прыйшлі немцы, ў Першую сусветную вайну немцы на нашых землях паводзілі сябе цывілізавана. Яны в адрозненне ад расійскіх уладаў прызналі беларусаў асобнай нацыяй, выдавалі дакументы, это аўсвайсы па-нямецку і па-беларуску. І немцы дазволілі стварэнне беларускіх школ, 300 школ было тады створана. 1900, калі не памыляюся, 16-м годзе захварэў яе бацька, яна прыехала ў родную вёску на пахаванне, і тады там лютавала эпідэмія тыфу, і яна даглядала хворых, заразілася сама і памерла в этой вёсцы, дзе і маёнтачак гэты быў у старым двары. Ну і цяпер крыху пра яе творчасць пагаворым. Яна гераіня маёй кнігі «Імёны свабоды», як і іншыя мае сённяшнія гераіні лекцыі. Як улётка памнажаўся ў 1905 годзе яе верш «Вера беларуса». Ну, конечно, адбітак свайго часу на гэтым вершы, адбітак рэвалюцыйных падзей, але некалькі радкоў. «Братцы, ў нашу сілу, веру ў волі нашай гард. Чую, агонь у нас не брыну. Бачу, братцы, мы не з карт. Мы не з гіпсу, мы з камення, мы з жалеза, мы са сталі. Нас кавалі у пламенні, каб мацнейшымі мы сталі». Это такія вершы на гэтым суперографе памнажаліся у сутарэннях лекарні, дзе яна тады працавала. Выдала кірыліцы і цётка першае чытанне для дзетак беларусаў у 1906 годзе. Аўтарка была яшчэ некалькіх падручнікаў. Некаторыя лічаць яе аўтаркай першага беларускага элементара, гэта значыць буквара. Яшчэ я некалькі слоў скажу пра цётку публіцыстку. І тут я б вылучыў яе публікацыі, у якіх яна, вандруючы па Скандынавіі, ставіць беларусам у прыклад фінаў. Яна піша, што гэты народ не мае ў натуры сваёй, каб карыстаць болей за тое, чым плаціць. Але пры гэтым захаваў і адметнасць, і мову, і культуру. Наша сённяшняя першая гераіня. Развітваемся з ёй. І цяпер у нас Магдалена Радзівіл.